Хлеб і віно. Катэхеза ксяндза Андрэя Лысага пра святую імшу. Хвала Христу! Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў Радыё Марыя, таксама ўсіх, хто праглядае наш YouTube-канал. Дзякуем вам, што вы разам з намі, што знаходзіце час, каб слухаць гэтыя катэхезы, паглыбляць свае рэлігійныя веды, а праз гэта таксама любоў да Хрыста ў Эўхарыстыі. Як заўсёды запрашаю да супольнай малітвы, просім Духа Святога, каб напаўняў нашыя сэрцы, каб вучыў нас усяму, што сказаў нам Езус і нагадваў нам слова праўды. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу любові і праўды, навучы нас слухаць Езуса Хрыста, дай нам ласку пабожнасці, каб кожны ўдзел у святой Эўхарыстыі даў досвед жывога Бога, прысутнасці на святой ахвяры, але таксама удзелу ў вялікай любові, якую Хрыстус дае кожнаму з нас. Навучы нас паглыбляць нашыя веды, жыць Божай праўдай і за ёй ісці. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Дзякуй за супольную малітву. На пачатку некалькі слоў. Апошнім часам, пасля катэхезы, дайшло пытанне, на которое сёння хацеў бы неяк часткова адказаць. Пытанне датычыць магчымасці прыступаць да святой камуніі ў дзвюх постацях, а менавіта чаму падчас камуніі ўдзяляецца толькі цела Хрыста, калі Езус сказаў пра таксама сваю кроў. Як гэта зразумець цяпер і ці ёсць якія-то магчымасці, каб гэтую камунію святую прынімаць пад дзвюма постацямі і калі гэта магчыма і для каго. Гэтае пытанне яшчэ больш падрабязнае, але дазвольце, што падрабязней на гэтае пытанне на тэму камуніі святой мы яшчэ ідзем на святой імшы да абраду святой камуніі, і пра гэта будзе адна альбо дзве катэхезы, которые пакажуць нам гісторыю прыняцця святой камуніі, менавіта адна ці дзве постаці, чаму цяпер так адбываецца. А каб не пакінуць вас без адказу, то дазвольце, што так павярхоўна можна сказаць, але можа таксама канкрэтна адкажу на гэтае пытанне. Паслужуся дакументам, который называецца «Агульныя ўводзіны да рымскага імшала». Гэта, можна сказаць, такая інструкцыя, якую дае касцёл, паводле якой трэба правільна адпраўляць святую імшу. Калі гаворка ідзе пра святую камунію, чытаем так. Вельмі пажадана, каб вернікі прымалі цела Пана ў гостыях, якія асвячаюцца на гэтай жа імшы, так як гэта абавязаны рабіць святар. А ў прадугледжаных выпадках, каб таксама мелі ўдзел у камуніі з келіха. І тут адсылаецца да наступнага нумару камунія ў дзвюх постацях. Гэты дакумент кажа так. Значэнне святой камуніі больш поўна раскрываецца тады, калі яна ўдзяляецца ў дзвюх постацях. У гэтай форме больш дасканала выяўляецца знак эўхарыстычнай вячэры і больш ясна выказваецца Божая воля спаўнення новага і вечнага запавету ў крыві Пана, а таксама сувязь паміж эўхарыстычнаю вячэраю і вячэраю эсхаталагічнаю ў валадарстве Айца. Далей чытаем так. Духоўным пастырам належыць паклапаціцца аб тым, каб вернікам, якія ўдзельнічаюць у абрадзе альбо прысутнічаюць на ім, найбольш даступна нагадаць каталіцкае вучэнне на падставе ухвалаў Сусветнага Трыдэнцкага сабору пра форму святой камуніі. Перш за ўсё трэба звярнуць увагу вернікаў на тое, што паводле каталіцкага веравучэння цэлы і непадзельны Хрыстус і сапраўдны сакрамент прымаецца таксама і ў адной постаці. Таму тыя, хто прымае камунію толькі ў адной постаці, не пазбаўлены ласкі, неабходнай для збаўлення, калі маюцца на ўвазе плады святой камуніі. Ім, пастырам, трэба навучаць, што касцёл мае ўладу устанаўліваць ці змяняць ва ўдзяленні сакраментаў тое, што, захоўваючы іхнюю сутнасць,
прызнае больш слушным для ўшанавання сакраментаў альбо для карысці, прымаючых адпаведна да зменных абставінаў часу і месца. Адначасова трэба заахвочваць вернікаў, каб яны з большай руплівасцю удзельнічалі ў абрадзе святой камуніі, у якім паўней выяўляецца знак эўхарыстычнай вячэры. І далей важным з'яўляецца таксама чарговы пункт. Камунія ў дзвюх постацях, апрача выпадкаў, апісаных у абрадавых кнігах, дазваляецца. Першае. Святарам, якія не могуць цэлебраваць ці канцэлебраваць святых абрадаў. Другое, дыякану і іншым асобам, якія спаўняюць пэўны абавязак на імшы, которые актуальна служаць на святой імшы. Трэцяе, членам супольнасцяў на канвентуальнай імшы альбо на так званай імшы супольнасці, выхаванцам семінарыі, усім, хто ўдзельнічае ў духоўных практыкаваннях альбо ў духоўным ці пастырскім сходзе. І далей яшчэ такі дапісак: дыяцэзіяльны біскуп можа вызначыць для сваёй дыяцэзіі нормы адносна камуніі ў дзвюх постацях, якія павінны захоўвацца таксама ў супольнасцях законнікаў і ў малых літургічных супольнасцях. Гэтаму ж біскапу даецца права дазваляць камунію ў дзвюх постацях кожны раз, калі святару, які з'яўляецца духоўным пастырам супольнасці, гэта будзе здавацца мэтазгодным, пры ўмове, што вернікі добра прадыхтаваныя і няма ніякай небяспекі прафанацыі сакраменту, а абрад не ўскладняецца з-за вялікай колькасці ўдзельнікаў альбо з іншай прычыны. Канферэнцыі біскупаў могуць выдаваць пасля зацвярджэння апостальскай сталіцай нормы, якія датычаць спосабу ўдзялення вернікам святой камуніі ў дзвюх постацях і пашырэння права дазволу на яе. Гэта столькі такі кароткі адказ на вашае пытанне, за которое вельмі сардэчна дзякую і запрашаю, заахвочваю таксама іншых слухачоў, каб задаваць гэтыя пытанні. Ёсць магчымасць прыняцця святой камуніі ці удзялення і прыняцця святой камуніі пад дзвюма постацямі. Не заўсёды гэта касцёл у асаблівы спосаб падкрэслівае, калі. Пра гэта трэба ведаць. І дазвольце, цяпер будзе, скажам, наступная наша катэхеза, а потым, калі ўжо будзе час на святую камунію падчас гэтага нашага цыклу, то тады больш падрабязна увайду ў гісторыю і таксама паспрабую растлумачыць, чаму цяпер менавіта такая, а не іншая форма, і як цяпер касцёл тут тлумачыць менавіта такі спосаб прыняцця святой камуніі у адной постаці. Але яшчэ раз вельмі вам сардэчна дзякую за гэтае пытанне. Чарговая наша катэхеза разважаем пра эўхарыстычныя малітвы. Была першая, рымскі канон, другая, трэцяя, і сёння час на чацвёртую эўхарыстычную малітву, который можна назваць канон гісторыі збаўлення. Чацвёртая эўхарыстычная малітва, аўтарам якой у значнай меры быў Вагарджэні, чэрпае з вялікай традыцыі ўсходу, асабліва з малітваў групы з Антыёхіі, а менавіта з александрыйскага канону святога Базыля, які паўстаў у 4 стагоддзі. Структура гэтай малітвы, падобна да папярэдніх, вельмі блізкая да габрэйскага благаслаўлення, дзе адменнай рысай з'яўляецца вельмі разбудаваная анамнеза. Гэта значыць прыпамінанне ўсяе гісторыі збаўлення. Гэтая анамнеза, гэтае прыпамненне, яно упарадкавана прадстаўляе здзяйсненне Божага плану, плану збаўлення ў гісторыі, который пачынаецца менавіта ад стварэння і аж да унебаўшэсця Езуса Хрыста. Далей таксама працягваецца ў касцёле ад Пяцідзясятніцы аж да парузі апошняга прыйсця Езуса Хрыста. Гэта таксама поўнае праслаўленне вызнання веры. Бясконцы Бог дзейнічае і здзяйсняе свае дзівосныя справы, аб'яўляе сваю сутнасць і дае сябе ўсяму стварэнню, якое менавіта праз чалавека, праз людзей, тых, которые прынимаюць удзел у гэтай канкрэтнай літургіі, дзякуюць яму. Хрыстовыя словы «гэта чыніце на маю памяць» робяць эўхарыстычную цэлебрацыю абвяшчэннем і вызнаннем веры,
часоў збаўлення новага запавету, якое будзе працягвацца аж да прыходу Езуса Хрыста. Чацвёртая эўхарыстычная малітва складае Богу падзяку, можна так сказаць, з 5 повадаў. Перш за ўсё за тое, што Бог ёсць такі, які ёсць. Далей дзякуе Богу за стварэнне, далей за шматлікія запаветы, якія здзяйсняў з людзьмі. Таксама дзякуе за прыход Божага Сына, Езуса Хрыста. І на канцы дзякуе за дар Святога Духа і устанаўленне Касцёла. Уся малітва эўхарыстычная, чацвёртая, яна вельмі біблійная, можна сказаць. Падлічана, што на 122 выразы 49 маюць аднясенне да Святога Пісання. Акрамя таго, адносяцца тэксты малітвы да тэкстаў другога Ватыканскага сабору, а таксама да ўсходніх айцоў царквы – Яна Залатавуснага, Базыля Вялікага, Кірыла Ярусалімскага і Тэадора. Гэтая малітва мае уласную прэфацыю, такі уступ, цесна злучаную з гэтым вялікім корпусам пасля святы, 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 таму таксама яна можа быць ужываная толькі ў тыя дні, калі літургія прадугледжвае, што можна ўжыць яе, гэта значыць, няма асаблівай вызначанай прэфацыі на гэты дзень, звязаны з якой-то таямніцаю дня ці з нейкім святам. Гэта значыць, што не заўсёды чацвёртую малітву можна выкарыстоўваць у літургіі. Адменна структура прэфацыі праяўляецца ў праслаўленні Бога, у яго жыцці, што удзяляецца вернікам. Праслаўленне Бога ўсявышняга. Гэтая прэфацыя кажа між іншым так: «Адзін ты Бог жывы і сапраўдны, бо толькі ты спрадвечны, існуеш вечна, прабываючы у недасяжным святле». Далей здзяйсняецца праслаўленне Бога, які сябе дае ўсяму стварэнню. І ў прэфацыі чытаем так: «Толькі ты, адзіны Божа добры, і як крыніца жыцця паклікаў усё да існавання, каб напоўніць благаслаўленнем свае стварэнні і падараваць многіх і радаваць многіх яснасцю свайго святла». І, нарэшце, Бога праслаўляюць яго духоўныя стварэнні. Чытаем так у прэфацыі: «Стаяць перад табою незлічоныя хоры анёлаў, якія ўдзень і ўначы служаць табе, і, сузіраючы хвалу твайго аблічча, няспынна цябе славяць». Праз пасрэдніцтва чалавека здзяйсняецца праслаўленне ўсё тое, што паднябеснае стварэнне спявае Пану Богу вуснамі тых людзей, которые прыходзяць на літургію. Звярніце ўвагу, як вельмі шырокая, багатая такая палітра праслаўлення Бога тым, якім ёсць, справаў ягоных бачных і нябачных. Калі далей аналізуем структуру чацвёртай эўхарыстычнай малітвы, то ўжо пасля адспявання святы, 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 у так называемым пасля санктус, Бог прадстаўлены перадусім як Бог прабачэння. Гэта тая адменная рыса чацвёртай эўхарыстычнай малітвы. І гэтую мудрасць, любоў Бога праслаўляе ўся супольнасць Касцёла і таксама ўсё стварэнне. Гэта Бог, які стварыў чалавека на сваё падабенства, даручыў яму, чалавеку, у апеку ўвесь свет. Бог ласкавы, міласэрны, цярпялівы, поўны дабрыні. Таму у Езусе Хрысце прыходзіць на дапамогу людзям, каб яго шукалі і знайшлі. Усім людзям. Гэта больш Бог ідзе насустрач чалавеку, чым чалавек насустрач Пану Богу. Гэтую праўду мы адкрываем, калі слухаем гэтыя тэксты, які Бог клапатлівы, ён шукае чалавека. Ён увесь час апярэджвае ласкай сваёй, любоўю сваёй, сваёй мудрасцю і выходзіць усё робіць дзеля нас, дзеля нашага збаўлення. Чалавек шукае Бога толькі таму, што Бог першы яго шукае і кліча. Святы апостал Павел сутнасць акту збаўлення выказаў наступнымі словамі. Так чытаем у першым пасланні да Тимафея. «Гэта добра і прыемна у вачах Бога, збаўцы нашага, які хоча, каб усе людзі былі збаўлены і дайшлі да пазнання праўды».
Бо адзін Бог і адзін пасрэднік паміж Богам і людзьмі чалавек Езус Хрыстус, які аддаў сябе самога на водкуп за ўсіх, як сведчанне, дадзенае ў адпаведную пару. Гэтая збаўчая дзейнасць прадстаўлена ў такім трынітарным вымярэнні. Бог Айцец да Бога Айца належыць ініцыятыва, Божы план збаўлення здзяйсняе Сын Божы Езус Хрыстус, каб выканаць тваё пастанаўленне, і гэтак далей чытаем у малітве 4 эўхарыстычнай, але таксама Дух Святы далей вядзе справу Езуса Хрыста ў свеце і дапаўняе ўсялякае асвячэнне. Дух Святы названы першым дарам для вернікаў, таму што яго прыход з'яўляецца аднаўленнем усяго, асабліва чалавека, душы людскога сэрца, а таксама таму, што гэта найбольш першасны дар Айца. Далей у структуры 4 эўхарыстычнай малітвы гэтая кансакрацыйная эпіклеза сфармаваная крыху інакш, чым у папярэдніх эўхарыстычных малітвах. Мацней падкрэсліваецца менавіта такая прадметнасць дзеяння трэцяй асобы Божай, менавіта Духа Святога. Няхай Дух Святы асвяціць гэтыя дары. Перамена цела хлеба і віна ў цела і кроў Хрыста акрэсліваецца як вялікая таямніца, якую Езус Хрыстус пакінуў касцёлу як вечны запавет, который трэба здзяйсняць на яго памяць. І пасля гэтай эпіклезы ідуць словы устанаўлення, пра якія мы ўжо размаўлялі, і таксама акламацыя, напрыклад, гэта вялікая таямніца веры. У гэтай 4 эўхарыстычнай малітве, калі мова ідзе пра словы устанаўлення, то адменнай рысай з'яўляецца тое, што не знойдзем тут такіх слоў, як ноч, мука, выданне. Тут шмат выразаў характэрных для Евангелія святога Яна. Гадзіна, палюбіць, спажываць, праслаўленне. Тэкст злучае гадзіну з хвалою. Як гэта зразумець? Чытаючы Евангелие святога апостала Яна, справа ідзе аб тым, што гэтая гадзіна устанаўлення Эўхарыстыі, яна была ўжо раней у тэксце, як відаць, злучана з тымі гадзінамі, которые запавядаў Езус Хрыстус. Справа ідзе пра гадзіну крыжа, якую Езус перш за ўсё запавядае першы раз ужо ў Кане Галілейскай. Калі падумаем, гэта быў той адказ маці Марыі, калі Езус кажа іх пра гадзіну, которая яшчэ хіба не надышла мая гадзіна. Езус Хрыстус у Евангеліі Яна прадказвае гадзіну праслаўлення Айца ў духу і праўдзе. Ужо гэта 4 раздзел. Далей гадзіну, у якой праявіцца прыход духа, 7 раздзел Яна. І на канцы гадзіну узвышэння Сына Чалавечага. Это ўжо ў 8 раздзеле. Такім чынам бачым Евангелие Яна, которая менавіта у гэтае слова гадзіна так моцна падкрэсліваецца, калі мы прымаем удзел у эўхарыстычнай ахвяры паводле 4 гэтай формы, тады мы разумеем, што гэтая гадзіна, яна здзяйсняецца тут і цяпер. Тое, што Езус Хрыстус прадказаў, да чаго ён рыхтаваўся і ішоў, цяпер здзяйсняецца на нашых вачах. У 4 эўхарыстычнай малітве анамнеза, гэта значыць прыпамненне, прыпамінанне, пашырана да ўспаміну зыходжання да адхлань. Гэта таксама тое, што цікавае, чаго няма ў іншых эўхарыстычных малітвах. Адхлань як месца, у якім паводле сучаснікаў Езуса справядлівыя старога запавету чакалі вызвалення, якое здзейсніцца праз прыход Месіі. Зыход да адхлані Езуса падкрэслівае паўсюднасць збаўлення. А у небаўшэсце праваруч Бога абазначае годнасць месіянскую Сына Чалавечага для ўсяе людской натуры. Натхненнем для камунійнай эпіклезы у 4 эўхарыстычнай малітве паслужыў фрагмент паслання святого апостола Паўла да карынцянаў. Там напісана так: «Адзін ёсць хлеб і адно цела, мы,
многія, бо мы ўсе саўдзельнікі аднаго хлеба. А таксама фрагмент саборнай канстытуцыі пра касцёл. У гэтай канстытуцыі так чытаем. Прымаючы ўдзел у эўхарыстычнай ахвяры, крыніцы і вяршыні ўсяго хрысціянскага жыцця, яны, вернікі, прыносяць Богу боскую ахвяру, а разам з ёй і саміх сябе. Такім чынам, праз прынясенне ахвяры і святую камунію усе належна удзельнічаюць у літургічным дзеянні. Не аднолькава, але як уласціва кожнаму, умацаваныя целам Хрыста і святой камуні. Яны выразна выяўляюць еднасць Божага народу, адменным знакам і цудоўнай прычынай якой з'яўляецца гэты найвялікшы сакрамент. Такім чынам, гэтыя словы еднасці, паяднання, яны паказваюць тое, што ўсе з'яднаныя ў гэтай ахвяры, прынімаючы яе і плёны ад яе, прыступаючы да святой камуні. Далей у структуры 4-й эўхарыстычнай малітвы ёсць заступніцкая малітва. Як заўсёды, так як і раней у іншых малітвах эўхарыстычных, памятаем пра увесь свет. Молімся за ўвесь свет, за біскупа Рыму, папу, біскупа дыяцэзіі, калегію біскупаў, за ўсё духавенства, за тых, хто сабраны на эўхарысты, вернікі, і за ўвесь Божы народ. Звяртае нашу ўвагу новы погляд на малітву за іншых. Гэта значыць, малітва касцёла абдымае, таксама, як мы чытаем у гэтай малітве эўхарыстычнай, усіх, хто Бога шукае шчырым сэрцам. Хто Бога шукае шчырым сэрцам. Падобным чынам і ў аднясенні да малітвы за памерлых. Касцёл памятае не толькі пра тых, хто адышоў з гэтага свету ў спакоі Хрыстовым, але таксама і пра ўсіх памерлых, веру якіх адзін і ты, Божа, ведаў. У апошняй заступніцкай просьбе, якая датычыць наследавання вечнага жыцця у супольнасці з Дзевай Марыяй, з апосталамі і з усімі святымі, для ўсіх удзельнікаў эўхарыстыі ідзе мова пра праслаўленне Бога Айца з усім стварэннем, вызваленым ад граху і смерці, праз яго сына, праз якога свет адорвае усялякімі дабротамі. Першай дабрынёй, якая зыходзіць ад Хрыста, гэта дар збаўлення, вызвалення ад граху і смерці. Для ўсіх, канешне, хто гэтага хоча і хто гэтага жадае. Таму таксама напрыканцы гэтай малітвы святар ад імя касцёла, нават калі сам без удзелу людзей цэлебруе святую імшу, спявае даксалогію, гэта значыць праслаўленне Бога, Айца, Сына і Духа Святога, праз Хрыста з Хрыстом і ў Хрысце, табе, Божа, Ойча ўсемагутны, Ойча, Сыне, Духу Святы. Звярніце ўвагу, гэта той канон гісторыі збаўлення, пра які мы казалі, у якім кожная асоба знойдзе сваё месца. Знойдзе сваю гісторыю, але таксама тыя, хто яшчэ шукае Пана Бога. Некаторыя часамі пытаюцца, падскажыце, на якую імшу можна прывесці людзей неверуючых, можна сказаць, альбо тых, хто нейкі спосаб там зацікаўлены ў жыцці касцёла, каб яны не спужаліся, каб яны, слухаючы гэтыя тэксты, можа, хоць нешта зразумелі, вынеслі. І я мяркую, калі мы сёння разважаем пра 4-ю эўхарыстычную малітву, што добра слухаючы яе, альбо прынімаючы удзел у тым змесце, які яна апавядае, кожны чалавек, хто прыйдзе ў касцёл нават першы раз, знойдзе сябе. Бо там узгадваецца гісторыя збаўлення, якая здзяйсняецца для ўсіх людзей. І потым малітва касцёла, которая ахоплівае не толькі, скажем так, сваіх вернікаў, але таксама тых, хто шукае Пана Бога, хто яшчэ яго не пазнаў, хто зацікаўлены. Такім спосабам можа гэтае слова таксама дзесьці там, як тое добрае зерне, запасці ў сэрца і прынесці добры плён. Запрашаю, заахвочваю, каб мы, калі будзем прымаць удзел у святой Эўхарыстыі і будзе сапраўды выбрана 4-я эўхарыстычная малітва, асабліва на яе звярнулі ўвагу, каб яе глыбей перажыць і знайсці сябе ў гэтай гісторыі збаўлення, у вялікай любові і мудрасці Божай, якая здзяйсняецца дзеля кожнага з нас. Вельмі сардэчна дзякую вам за ўвагу і запрашаю да выслухання
наступнай катэхезы. Хвала Хрысту!